Калі міжнародны дзень саксафона адзначаецца 6 лістапада, у дату нараджэння легендарнага вынаходніка гэтага інструмента Адольфа Сакса і пераважна ў Амерыцы, то ў маладзечні на музычнае свята збіраюцца аматары і прафесіяналы звычайна пад канец мая. Сёлета трэці рэспубліканскі фестываль-конкурс сабраў рэкордную колькасць удзельнікаў, каля 400 выканаўцаў з усіх рэгіёнаў Беларусі з краін СНД. Прычым для юных талентаў былі прадугледжаны на выбар дзве формы спаборніцтваў – выкананне непасрэдна на сцэне і ў відэазапісах. Свае музычныя нумары прыслалі таксама музыканты-саксафаністы з России, Литвы, Латвии и Молдовы. Люди соскучились по живой музыке, и сами музыканты, и слушатели. Пора играть. Вот. И проходят концерты и в Минске, и на других площадках. Живая музыка есть живая музыка. У конкурсе маглі прымаць удзел як сольныя выканаўцы, так і ансамблі і аркестры. Зразумела, удзельнікі былі падзелены на розныя ўзроставыя групы. Самым малодшым, дарэчы, па 6-7 год. Але ў камандах падтрымкі ва ўсіх сябры, педагогі, бацькі. Рэспубліканскі фестываль-конкурс – гэта заўсёды выдатная магчымасць сябе паказаць, на іншых паглядзець. І калі ўсе зоркі сыдуцца, атрымаць, калі не гран-пры, то дыплом лаўрэата і тым самым папоўніць партфоліо сваіх творчых дасягненняў. Я выбрал два произведения. Это «Опавшие листья» Космо и Мангушев «Романс». Почему я выбрал эти произведения? «Опавшие листья» я играю не в обычном репертуаре, а под фонограмму. «Романс» это белорусская песня, которая должна быть везде. Насчет волнения я не волнуюсь, я уже привык, потому что не первый год на сцене. Все по-разному хороши, у всех каждые свои плюсы и минусы. Тут не поймешь, кто лучше, кто хуже. У всех хороши. Папулярнасць саксафона, нягледзячы на тое, што ён адзін з самых маладых інструментаў у свеце, з кожным годам толькі ўзрастае. Ён гучыць у джазавых, класічных і ваенных ансамблях. Удзельнікі фестывалю маглі выконваць два любыя творы на выбар – класіка, джаз, эстрада, шансон, духоўная і акадэмічная музыка. І ўсюды гучыць саксафон. Некаторыя выканаўцы выступалі з сольнымі праграмамі, іншыя – суправаджэнне акампаніятараў. Это инструмент просто с колоссальными своими возможностями, которые он имеет. И, безусловно, это, наверное, самый романтичный духовой инструмент. А может быть, самый романтичный из всех музыкальных инструментов, как мне кажется. Наверное, самое главное – это насколько музыкант тонко может передать возможности этого инструмента. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.